Каб ты ведала, Кася, у меня столько справ. Гэта ты яшчэ пра мае не ведаеш. У мяне спраў, як і у цябе, толькі болей. Я не жартую, Кася, мне сапраўды шмат чаго зрабіць трэба. А вось і мы. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне ўсім. Выбачайце, сябры, я сёння не змагу ўвесь час быць з вами. Наш Лесік сёння вельмі заняты. Ага, так і ёсць. Мне трэба вось гэту энцыклапедыю прастудзіраваць. О, вымавіў. Ну і калі ласка, не будзем табе перашкаджаць. Толькі я і цябе, Кася, і гледачоў прашу на мяне не крыўдзіцца. А мы не збіраліся, праўда? Мы без цябе выдатна час правядзем. Дзякуй вам. Лепей, чым з Касей, вы, сябры, больш ні з кім не пазабавіцеся. Так, зараз я вам што-небудзь цікавае раскажу. Што ж мне вам расказаць? Не прыдумваецца нічога. Лесік! Што? А якую гісторыю мне дзеткам расказаць? Не ведаю, Кася, я заняты, я чытаю. Ну і чытай сабе. А якое сёння число? Лесік! Лесік! Што? Якое сёння число? Число? 17 мая. О, ужо 17 мая. Хутка лета. Як цудоўна. Моя любимая пара года. Лесік, а які сёння дзень? Лесік! Што? Кася, ты мне перашкаджаеш. Які сёння дзень? Паглядзі ў календары. А я хочу, каб ты адказаў. Серада сёння. Ужо серада. Хутка выходные дні. Як же здорово. Лесік! Лесік! Кася, давай мультфільм паглядзім. Ты ж заняты, ты ж чытаеш. Ужо? Не. Будзеш мультфільм глядзець? Вядома ж буду. Што за пытанне? А ты, Лесік, чамусьці нейкі злы. Не злы я. Давай глядзець. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Раз, два, три, чатыры, пять. Кася, што ты лічыш? 6, не перашкаджай. 7, 8. Можа дапамагчы? Не трэба мне дапамога, сама спраўлюся. Так, ой. Што? Заблыталася. Лесік, ты мяне заблытаў. Я забылася, на якой лічбе спынілася. Я помню. Ты спынілася на лічбе... Ну. Ой, я заблытаўся. Ой, зараз усё спачатку давядзецца лічыць, а ўсё з-за цябе. Кася, выбачай, калі ласка. Давай разам пачнём з самага пачатку. Не трэба, я сама. Прывітанне ўсім. Прывітанне, Вара. Прывітанне. Кася, што здарылася? Нейкая ты знерваваная. Я лічыла, а Лесік мне перашкодзіў. Я не знарок. Я папрасіў прабачэння. А што ты лічыла? Колькі дзён да лета засталося? Кася, ды хутка ўжо лета будзе. Прыкладна праз 2 тыдні. Так што можаш не лічыць. 2 тыдні? Ага. Усяго 2 тыдні! Здорова! Як жа я яго чакаю! А што ты летам будзеш рабіць? Ты ўжо прыдумала? А ты, Лесік, склаў планы? Я буду... Я першая адказваю я. Адказвай першая і перастань крычаць. Я летом з раніцы да вечара буду на вуліцы час бавіць. А што ты цэлы дзень на вуліцы рабіць будзеш? Як што? Гуляць. А я буду і гуляць, і займацца навукамі. Гэта як? У бібліятэкі будзеш хадзіць і новыя кніжкі чытаць? Менавіта. Якія бібліятэкі летом? Яны летом не працуюць. Працуюць. Так што, Касечка, калі набегаешся на вуліцы і захочаш пачытаць, можаш смела ў бібліятэку накіроўвацца. Магу цябе з сабой браць.
Девчонки и хлопчики, а вы уже ведаете, где и як будете проводить лето? Расскажите нам. Так, напишите у письме про свои планы на лето. Цікаво, що ви напишете. Няўжо про библиотеку так само? А чему не? На лето наставники у школах детям дают спіс літератури, яку необходимо прочитать, каб у учебном году было легчей. Я и не ведала про гэта. Теперь ведаешь. Так что, сябры, пишите нам. Лесик, нагадай адрес. 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». Ну, а зараз давайте поглядим мультфильм. Так! Ой, а где гэта Кася? Не ведаю, я мультфильм глядел. Куды ж гэта яна так незаўважна знік? И никому ничего не сказала. Тут я, тут иду уже. Кася, где ты была? И на что тебе рюкзак? У ім тое, што мне абавязкова спатрэбіцца. Для чаго? Для лета. Так ты до лета рыхтавалась? Так, у рюкзаку самое необходное. Ой, як цікава. И что, по-твоему, самое-самое необходное для лета? Можешь поглядеть, коли ласка. Так. Пригожа зрабіла, так? Зорочка. И что тут у тебя? Усё необходное, гляди. Так. Угу. Заколочки, патерки, Угу. бронзолетики, Ага. рознокольоровые крейды. Ага, будем на вулицы маляваць. Яшчэ мячик. Без яго ніяк. Карацей, поўны рюкзачок цацак. Бо мы ж не можем на вуліцы цёплымі летнімі дзянькамі сумаваць. Толькі галоўнага, Касечка, няма. Галоўнае цацкі. Лесик, ты таксама так думаешь? Трэба, каб панамка была. Правильно. Асабліва, калі ты, Кася, збіраешся цэлы дзень на вуліцу гуляць. Панамка засцеражэ ад пякучага сонца. Яна павінна быць абавязкова. І акуляры ад сонца патрэбныя. Так, і без іх бывае складана ў сонечны дзень. Ёсць у мяне і панамка прыгожая, і акуляры. Я просто пра іх забылася. Поле, не забывайся. Дарэчы, а вы ведаеце, як называюцца летнія месяцы? Летние месяцы? 1 чэрвень. Правильно, Лесик. А другі? Ліпень. Малайчына, Кася. Ну і трэці? Жнівень. Малайцы, ведайте. Сябры, а вы ведалі, як называюцца 3 летнія месяцы? Я думаю, ведалі. А хто не ведаў, будзе ведаць дзякуючы нам. Так. А ці не паглядзець нам зараз мультфільм? Паглядзець абавязкова. Ніколькі не сумнявалася ў адказе. Мультфільм. Ну што, а зараз нам трэба развітвацца. Нагадаю, мы чакаем ад вас пісьмаў. Так, пишите нам, а мы вам абавязкова адкажам. А зараз жадаем усім выдатнага дня. Мы з вами хутка сустрэнемся зранку у нашым добраранку. До сустрэчы!